Доброго дня усім! Нам засталася багатая спадщина. Добра помніць сваё мінулае, але яшчэ лепш адраджаць яго. Таму сёння мы вяртаем сваю гісторыю, мову і іншыя каштоўнасці духоўнай і матэрыяльнай культуры. Без ведання культурнай спадчыны народа немагчыма зразумець сам народ, яго гісторыю, стаць чалавекам нацыянальна свядомым. Апошнім часам мы наведалі музей у Луменцы, музей беларускага палесся ў Пінску, Мірскі і Нясвіжскі замкі, парк гісторыі Вялікае княства Сула. Ва ўсіх музеях былі выставы ганчарных вырабаў. Напрыклад, Сула – гэта парк-музей інтэрактыўнай гісторыі ў Беларусі, дзе акрамя ўсяго іншага ёсць і ганчарная майстэрня, дзе можна пазнаёміцца з традыцыйнымі тэхнікамі ганчарнага рамяства Беларусі, убачыць працэс стварэння керамічнага вырабу і нават паспрабаваць сябе ў ролі ганчара пад кіраўніцтвам майстра. Адчулі сябе няёмка, калі не змаглі адказаць на пытанні, якія задаваў майстар-ганчар. Ламяны зроблены. Адна на адну тыя каўбаскі накладваліся, прымазваліся. І вось такія гаршкі атрымліваліся, што на палічцы побач з саламяным, паглядзіце. Простай формы, таўстасценныя, цяжкія. І вось так дзе-нідзе па Беларусі посуд вырабляўся нават да сярэдзіны 20-го стагоддзя. І для тых мясцін, можа, будзем казаць, за 1000 год нічога не змянілася ў гэтым рамястве. Развіццё ж яго ішло актыўна ў гарадах у першую чаргу. Не маючы зямлі, гарадскія рамеснікі справай сваёй займаліся круглы год, на гэтым спецыялізаваліся, удасканальваліся хутчэй ад таго, ды насельніцтва гарадское больш заможнае магло сабе дазволіць не самыя простыя рэчы набываць. Вось, дзякуючы гэтаму, ды некаторым іншым фактарам паступовы асартымент вырабаў пачаў пашырацца і некі з'яўляцца дэкор на посудзе. Каб нам гэты гаршок варыць стаў, што неабходна будзе рабіць яшчэ з ім? Все ведаюць, канешне. Спачатку пасохне посуд на палічках, выпарыцца з гліны вада, зацвярдзеюць вырабы. Тады составім іх у печку, ды станем грэць ажно да 1000 градусаў. Пры награванні некаторы працэнт часцінак у складзе гліны расплаўляецца. І вось гэтая расплаўленая маса злучае паміж сабой астатнія часцінкі, дзякуючы ёй усё зліпаецца. Так гліна набывае камнепадобнасць, ды пераўтвараецца ў матэрыял, які як завецца. Конечно. Настаўнікі ж адказваюць, правда? Ну, а то. Не навучылі дзяцей ж. Не было заняткаў з гэтым звязаных. Віды керамікі розныя існуюць. Чулі фарфор, фаянс і гэтак далей. Усё гэта кераміка, проста ў залежнасці ад сыравіны, з якой яна вырабляецца, набывае яна пасля апалу розных якасцяў ды розныя назвы. З легкаплаўкіх нашых глін, які ўвогуле па свеце самыя распаўсюджаныя, ды ўвогуле большасць посуду, з якіх раней выраблялася, утвараецца самы просты від керамікі, ён завецца тэракота. У такой керамікі порыстая структура, вырабы з яе шмат напітваюць. Каб стала імі зручна ды бяспечна карыстацца, патрабуецца дадатковая апрацоўка, глазураванне. Сучасныя глазуры гэта можна, вось усё тое бліскучае пакрыццё на посудзе, што маецца, вось яно, гэта па складзе можна казаць ёсць звычайнае шкло. На пачатку яно парашок, дадаецца да яго вада, рошчынай той посуд абліваецца, часцінкі парашку прыстаюць да сценак вырабаў, ставіцца тады посуд на новую печку, награецца і там ужо расплаўляецца парашок, утварае суцэльнае шкляное пакрыццё на паверхні. І посуд будзе гатовы. Вось такія сакрэты. Мы знаходзімся ў этнаграфічным кутку нашай школы. Сярод экспанатаў ёсць таксама і гліняны посуд. Гаршок – адзін з найбольш старажытных і пашыраных відаў ганчарнага посуду, прызначаны для прыгатавання ежы на агні. У малых гаршочках парылі малако, заварвалі лекавыя травы, варылі кашу дзецям. Вялікія гаршкі для гатавання ежы на сям'ю ці корму для жывёлы дасягалі 40 сантыметраў вышыню. Форма гаршкоў будавалася па адным прынцыпе. Шарападобнае тулава звужалася да дна, каб агонь знізу лепш ахопліваў пасудзіну. Такая традыцыя ўзнікла яшчэ ў неаліце, калі гаршкі наогул рабілі вастрадоннымі.
Іх утыкалі ў пясок каля вогнішча. Сярод сталовага посуду найбольшай распаўсюджанасцю бытавання і разнастайнасцю форм вызначаліся гладышы і збанкі, якія служылі для захавання і падачы на стол малака і малочных прадуктаў. Гладыш, а таксама гарлач, у аснове сваёй складаўся з двух аб'ёмаў шарападобнага тулава і цыліндрычнай гарлавіны. Збан, а таксама збанок, у адрозненне ад гладыша мае вуха і носік для зліву. У практычных адносінах збан больш зручны, але, на думку даследчыкаў, у народным побыце ён з'явіўся адносна нядаўна. Тым не менш, збанкі былі хутка ацэнены ў народным побыце. Досыць шырока выкарыстоўваюцца яны і сёння. Міскі. Даўні від посуду вядомы яшчэ з часоў позняга неаліту. Прызначаныя для ежы, усе яны маюць ярка выяўленую уталітарную асаблівасць, значную перавагу шырыні над вышынёй. Шырока расхіленыя берагі, злом знаходзіўся крыху вышэй сярэдзіны сценак на 2-3 см ад краёў. Кварта, а таксама кубак. Ганчарная пасудзіна цыліндрычнай ці канічнай формы з вухам, якая служыла пераважна для піцця вады, квасу і іншых вадкасцей. Як бачым, хатні посуд – гэта прадмет бытавога, гаспадарчага прызначэння для прадуктаў харчавання, страў, вадкасцей. У большасці выпадкаў яны ствараліся як звычайныя бытавыя практычныя рэчы. Але калі мы хочам зберагчы сябе як самастойны народ у еўрапейскай супольнасці, значыць, акрамя ўсяго іншага, нам трэба захоўваць, развіваць і прымнажаць набыткі нашай нацыянальнай культуры, у тым ліку рамёствы. І хатні гліняны посуд у дадзеным выпадку не толькі побытавая рэалія, але і арганічная частка матэрыяльнай і духоўнай культуры беларусаў. Дзякуй за ўвагу.